Какой подарок сделаем тому, кто, так сказать, угадает, что такое ЗГ-15 из наших зрителей? Это цікавий момент. Гэта пра челленджы. Напэўна, момантам, які раздзяліў маё жыццё ў бюро на да і пасля. І такім челленджам было знайсці піяніна. Піяніна знайсці для нашага заказчыка. Мы ўводзілі аб'ект у эксплуатацыю, і ён захацеў, каб у яго ў сталовай стаяла белая піяніна. Мы прынялі рашэнне, што знойдзем ужо падтрыманае піяніна, якім карысталіся, пафарбуем яго ў белы колер і, адпаведна, наладзім яго, каб на ім можна было іграць. З плюсаў было тое, што Барысаў — гэта горад вядомай фабрыкі піяніна, і па гэтаму знайсці ў цэлым людзей, у якіх ёсць піяніна, і знайсці наладчыкаў гэтых піяніна было магчыма. Але гэта толькі паўбяды. Я знайшла аб'яву і знайшла чалавека-наладчыка, які мог праверыць піяніна, якія бы мы паглядзелі і сказаць, якое яшчэ можна будзе наладзіць, а якое ўжо састарэлае. Пры гэтым яшчэ я дамовілася з грузчыкамі, што арыенціровачна там у такі-то час яны пад'едуць, яго забяруць з кватэры і давезуць на прадпрыемства, на якім трэба было іх паставіць. Мы паехалі па аб'явах. Першае піяніна было з'едзена моллю, другое піяніна было празмерна старое, ўжо ў прынцыпе не належала наладцы. З трэцім піяніна таксама было нешта не так. Больш варыянтаў у мяне не было, але наладчык прапанаваў паехаць у школу музычную і там паглядзець аб'явы аб продажы. Там мы знайшлі яшчэ адну жанчыну, мы прыязджаем да яе, і аказваецца, што ў яе ёсць патрэбная нам піяніна. Але яна просіць для яго цану на 100 рублёў большую, чым на той момант я агучыла кошт дастаўкі і набыцця піяніна для дырэктара. Для мяне, канешне, гэта на той момант была вялікая сума. Мне здавалася, як так. Я ўжо паабяцала, што я ўкладуся ў тую суму, а я ў яе не ўклалася. Мне тут пачынаецца дождж, мне пачынаюць тэлефанаваць грузчыкі, ехаць забіраць, не ехаць забіраць. У мяне ўсё гэта ўнутры ўжо копіцца. Я думаю, божа, як эту всю сітуацыю разруліць. Наладчык таксама чакае, запытваецца, едзем яшчэ, ці гэта ўсё. Я набіраю гэтай жанчыне, у якой ёсць патрэбная мне піяніна, і называю ёй цану на 150 рублёў меншую, кажу, што калі згаджаецеся на такі кошт, то мы забіраем яго зараз. Яна кажа, мне трэба падумаць, праз нейкі час ператэлефаноўвае і называе цану не на 150 рублёў большую, а на 100 рублёў большую. Адпаведна, гэта роўненька тое, што мне патрэбна было для бюджэту майго. У той жа момант я сказала грузчыкам, што язджайце, яшчэ да таго моманту, як я атрымала пацверджанне аб тым, што гэта піяніна ў мяне будзе. Так усё склалася, што і жанчына загадзілася, і грузчыкі прыехалі. У выніку 8 гадзін гэта піяніна стаяла на тэрыторыі прадпрыемства. Я тады атрымала сваю першую прэмію, адчуванне таго, што я магу дзейнічаць у межах челленджаў, якія пастаянна з'яўляюцца ў праектным бюро. Я думаю, што мы зробім так. Для чалавека, які здагадаецца, што такое ЗГ-15, мы можам сабраць падарунак ад праектнага бюро Барысаў.